Ну ось ця історія про форуми, про ось ці такі помпезні зібрання, це на поталу, я в лапки зараз беру, набуття суб'єктності Білорусі, що от Келох приїхав, да, і Лукашенко розправив крила, обіймаючись з спеціальним представником президента Штатів. І тепер оцей форум. Все це куди працює і чи воно може вплинути на сприйняття Білорусі як суб'єктної влади Білорусі та з європейського світового боку? Давайте поділяти, що тычыцца Еўразійскага эканамічнага саюза. Тут нічога надзвычайнага няма. Путін не тое, што прыязджаў до Лукашэнкі, гэта просто сустрэча ўсіх кіраўнікоў дзяржаў Еўразійскага эканамічнага саюза. Праігнараваў гэтую сустрэчу прэм'ер-міністр Арменіі, які сказаў, што яго нагі не будзе нікога з афіцыйных асобаў Арменіі, пакуль пры ўладзе будзе Лукашенко. Так што Путін прыехаў просто на агульную сустрэчу і ніколі ў гісторыі ён іх не прапускаў. Это не візит до Лукашенки. При гэтым Еўразійскі эканамічны саюз перажывае крызіс, гэта прызнае фактычна і Лукашенко, выступаючы публічна, ён кажа пра неабходнасць перазагрузкі. Еўразійскі эканамічны саюз 2.0, і ён кажа, што 18 праграм не выканана, што 18% толькі рост ВВП і гэтак далей. Ну, бачым яшчэ і падыходы Арменіі. Што тычыцца Кіта Келага, гэта ўжо іншая гісторыя. Гэта гісторыя звязана з тым, што Лукашенко сапраўды хоча адбудаваць сваю суб'ектнасць як кіраўнік дзяржавы. Мы ведаем, што ён не прызнаны абсалютна большасцю дэмакратычных краінаў, таму яму вельмі важна атрымаць зноў інфармацыйную, палітычную, ну і юрыдычную легітымнасць. Ён таксама выкарыстоўвае гэта праз гэтую сустрэчу, каб стаць зноў пасярэднікам у вайне, якую пачала Расія пры падтрымцы Лукашэнкі супраць Украіны. Як гэта было Мінск-1, Мінск-2, ён марыць улезці ў штанішкі пасярэдніка з ініцыятывай Мінск-3. Ну што зноў жа такі дае яму патэнцыйна магчымасць адбудаваць сваю суб'ектнасць. Па-другое, гэта пазбегнуць адказнасці за злачынства агрэсіі, за ваеннае злачынства, звязанае з вывазам украінскіх дзяцей з тэрыторыі Украіны ў Беларусь і за злачынствы супраць чалавечнасці, супраць беларускага народа. Усе гэтыя справы разглядаюцца міжнароднымі судамі, ну апрача яшчэ за агрэсію спецтрыбунал толькі створаны, але мы прапісалі ў дакументах Савета Еўропы, што Лукашенко нясе за гэта адказнасць. Для Путіна гэта гісторыя патэнцыйна таксама можа быць цікавай, таму што Беларусь для яго як да сябе дамоў з'ездзіць. І, дарэчы, ён зачыняў гэты форум еўразійскі эканамічны. Чамусьці Лукашенко не з'явіўся вечарам на экранах, а прэс-канферэнцыю праводзіў менавіта Лукашенко. Так вось, для Путіна гэта як дамоў з'ездзіць. Зноў жа такі там расійскія ваенныя базы стаяць, там супрацьпаветраная абарона расійская. І праз гэта яны хочуць зняважыць Украіну і кіраўніцтва Украіны, калі дамагчыся таго, каб прэзідэнт Зеленскі прыехаў у Мінск на перамовы. Вось пра гэта ён размаўляў і з Кітам Келагам, зразумела, са згодаю Пуціна. Ну, але для Лукашэнкі самого важна адбудоўваць гэту суб'ектнасць. Вось гэтага ён намагаецца. Пане Павле, один з наявних промовистих і всіми бачених наслідків візиту Кіта Келога – це звільнення політичних в'язнів, і, зокрема, Сергія Тихановського. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а може за інформацією, яку ви маєте, що за це Лукашенко отримав? Ну, перше, нам треба не купляць гэты тезіс, гэты падыход як тэзіс змены палітыкі унутранай Лукашэнкі. Гэта поўная хлусня і поўная неправда. Па-першае, да таго, як звольніць 14 палітзняволеных, 2 тыдні, на працягу 2 тыдняў да гэтага, ён пасадзіў 14 чалавек за палітычную дзейнасць. Пасля таго, як звольнілі, вось кожнага дня прыходзіць інфармацыя аб новых прысудах, крымінальных прысудах. 33 асобы прызнаны экстрэмістамі за грамадскую дзейнасць. Самая старэйшая 71 год, самая маладая 21 год. Асуджаны дырэктар кампаніі за падтрымку беларускага гаюна. Я думаю, гледачы ведаюць гэты праект «Беларускі гаюн». Так што Лукашенко не змяніў сваёй рэпрэсіўнай палітыкі. Сярод 14 вызваленых 9 грамадзян Еўрапейскага саюза. Зноў жа гэта гульня Лукашэнкі. Ён хоча еўрапейцам сказаць: «О, глядзіце, я вашых вызваліў». І старшыня КДБ, КГБ Церцель
выходзіць і кажа: мы чакаем кроку ў адказ. Лукашенко на сённяшні дзень, як я камунікуюся з амерыканскім бокам, атрымаў толькі відэо здымкі. Все, што ён атрымаў пасля таго, як прыняў рашэнне вызваліць Сергея Ціхановскага, 14 асоб. Але важна, што выходзяць людзі на свабоду. Зразумела, важна, нягледзячы на тое, што гэта канвеер. Пакуль гэта выглядае як канвеер. Сажае і выпускае, сажае і выпускае. Таму наш падыход — спыніць рэпрэсіі і вызваліць усіх, і дэкрыміналізаваць грамадскае і палітычнае жыццё. Вось тады можна казаць пра змены палітыкі Лукашэнкі. Павло Павлович, ми споглядали і кадри зустрічі і Сергія, і Світлани. Ми дивилися і прес-конференції, та і ось всі ці емоційні історії, звичайно, це і зворушливо сприймати. Якщо говорити по факту, як зміниться білоруська опозиція, бо Сергій Тихановський сказав, що в нього своя роль, і він не буде, він чітко розуміє, і ще раз наголошує, що Світлана Тихановська є лідером, а Сергій буде займатися якимись своїми питаннями і напрямками. Якщо ви знаєте, то чи можете ви нам повідомити, якими саме, і взагалі, чи якось зміниться конфігурація в середині опозиції? Я приймав уділ разом з Сергієм і Світланою Тихановськими у зустрічі з президентом Польщі Дудом, і на мітингу так само разом були. Були у нас, пакуль яшчэ кароткія размовы, не хапіла часу, яны некалькі гадзінаў толькі былі ў Варшаве. Але з гэтых размоваў я могу сказаць, што у Сергея Тихановскага абсолютно разуменне, што лідарам з'яўляецца Світлана Тихановская, якая абраная прэзідэнтка Беларусі, за якую прагаласавалі мільёны, мінімум мільёны грамадзянаў, так што ён канкурэнцыю не плануе рабіць. У нас ёсць устойлівыя інстытуты. Гэта аб'яднаны пераходны кабінет, выканаўчы орган, і каардынацыйная рада, як прадстаўнічы орган, і вялікая колькасць арганізацый. Всё гэта дэмакратычная інфраструктура. Зразумела, ёсць апазіцыя, якая з гэтым не згодная, але гэта ўпершыню ў гісторыі устойлівая інфраструктура дэмакратычных сілаў. Тихановскі, наколькі я зразумеў з яго, з гутаркі з ім, не плануе развальваць гэтую інфраструктуру. Ён плануе быць часткай яе, актывістам, актыўным чалавекам. Ён быў блогерам вядомым, гэта вельмі папулярны чалавек, і ён плануе гэтым актыўна займацца, у тым ліку наведваць дыаспары, сустракацца таксама з палітыкамі. Калі чалавек прыходзіць у дэмакратычныя сілы, ён выйшаў, ён не прыйшоў, ён вярнуўся, скажем так, з турмы, і займаецца тым, каб знішчыць гэты рэжым Лукашэнкі, так слава Богу, тым больш такіх людзей будзе, тым лепш, каб не займаліся унутранымі праблемамі і канфліктамі, стварэння штучных канфліктаў, хто галоўны, а займаліся ўсе сілы, трацілі на тое, каб змяніць сітуацыю ў Беларусі. Вось зараз мы маем такую інфраструктуру дэмакратычных сілаў, якая менавіта гэтым займаецца. А хтосьці займаецца тым, хто вядзе барацьбу з намі. Тады пытанне, чым яны займаюцца. Пане Павло, у нас хвилина залишається в етері, і хочу використати для такого питання. Сергій Тихановський сказав, що від Трампа може залежати те, щоб геть усі політичні в'язні Білорусі опинилися на волі. Чи згодні ви з цією тезою? Якщо так, що для цього потрібно робити? Зразумела, Трамп, ён мае сілу эмоцый, ён можа выкарыстоўваць і супраць такога маленькага дыктатара, як Лукашенко. Калі бы Трамп заняўся гэтай тэмай, магчыма, гэта было б рэальна. Але, па-першае, Беларусь не з'яўляецца ў фокусе ўвагі Трампа. Па-другое, гэта складана, таму што Лукашенко хоча зняць санкцыі. Амерыканцы 80% санкцый — гэта за парушэнне правоў чалавека, 20% за вайну. 20 секунд, пане Павло, нас прошу. Та-да. А у Еўрапейскага Саюза наадварот. Таму, каб адняць еўрапейскія санкцыі, трэба спыніць падтрымку вайны. Гэта ўжо больш складана. Спасибі вам велике за те, що ви з нами. Павло Латушко, дипломат, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління, з нами на живому зв'язку. Це була рубрика «Глобальний контекст». Товариство, ми продовжуємо живий етер прямо.